як забрали его, и каждый день, каждую ночь я не могу, он стоит у меня перед очами. Животных он любил, котов любить. Вот это... Ну, и он сам не, он безобидный, и он отдать последнее поделится, дитя... 21-гадовага Дмітрыя Гопту затрымалі пры канцы жніўня за ўдзел у мірных акцыях пратэсту ў Жлобіне. 9 числа, когда прошли, я отработал свой рабочий день, обслугу выборов, я заехал к им домой, в Лебедевку. Может, это моя ошибка, что я не забрал Диму сюда, у Стрешин, к себе. Но я им сказал, чтоб никуда не ходили. Дмітрый мае лёгкую ступень разумовай адсталасці. Спадар Пётр вельмі хваляваўся за свайго ўнука, таму наступным днём зноўку завітаў да яго. Открыл хату, зашел у Димину комнату, и он спал. Да я еще раз заехал, убедился, и он дома. И я был у их до начала 6-го. Так мне одно только питание. Як он мог 10 числа попасть на ту площадь, на ДК культуры металлургов? На Дмітрыя завялі 2 крымінальныя справы, нібыта за грубае парушэнне грамадскага парадку і што ён падчас мітынгу кінуў камень у бок сілавікоў. Да суда ён знаходзіўся пад падпіскаю аб невыездзе. А сказать, он может вам сказать, что он брал Варшаву и Берлин. И он плакал, я говорю, Дима, ты скажи честно, ты сознался, что ты был? Скажи мне, коли ты утек, и какое время, если ты Я говорю, дедушка не был. Я говорю, так а зачем ты что ты там поподписывал? А мне сказали, если я не подпишу, мне каюк. У Стрэшин да бабулі і дзядулі ўнук прыязджаў вельмі часта. Все время приезжал, кормил курочек, брал зерно и сыпал им. И он вообще вельми добрый, он приезжает, обнимает, целует, так обнимается. Я не знаю, он не мог навредить и плохое что-то сделать. Я этому не верю. У лютым суддзя Ірына Прадун пакарала маладзёна 2 гадамі калоніі агульнага рэжыму. Спадара Пятра рашэнню суду шакавала. Нитроглицерина много пью, потому что сердцу становится плохо, и чтобы стало лучше, я его пью. На суде хлопец прызнаў сваю віну. Родзічы ж упэўненыя, ён гэтага злачынства не здзяйсняў. Мне рассказала моя дочка, мать Димы, что была экспертиза, что на одежде у него там ни мусора, ни камяней, ни земли не было. За маладзёнам патрэбны асаблівы дагляд, які немагчыма ажыццяўляць ва ўмовах калоніі. И он даже не может выполнить задание, то, что ему требуется от его, не может до конца его выполнить. Дочка все время его ложила в больницу, у Гомеле, у Белицу, там, психоневрологическую. Каждую раницу читаю молитвы, те, что на день. Утренние, потом читаю избавление от заключенных, его читаю акафисты. Адмысловец лічыць, суд пры вынясенні прыгавору не ўлічыў псіхалагічных асаблівасцяў Дмітрыя Гопты. Как правило, таких людей тщательно надо проводить через судебно-медицинскую экспертизу. И также из материалов дела мы не усматриваем, что он именно конкретно, есть видео, есть четкая фиксация сотрудников милиции, что он что-то совершал. Цяпер у Беларусі прызнаныя палітвязнямі больш за 250 чалавек. На палітычна матываваных працэсах дзеянні прадстаўнікоў дзяржавы падпадаюць пад цэлы шэраг артыкулаў крымінальнага кодексу. Напрыклад, вынясенне суддзёй заведама неправасуднага прысуду караецца пазбаўленнем права займаць пэўныя пасады або абмежаваннем волі на тэрмін да 3 гадоў. А ў выпадку цяжкіх наступстваў такога прысуду, то і да 10 гадоў зняволення. Неабыякавыя беларусы стварылі петыцыю з патрабаваннем вызваліць Дмітрыя Гопта. Мы вот глядели в интернете, там много падтрымліваюць людей, и письма ему приходят. Дочка говорила, что и письма ему, как была на свидании у им, так он сказал, что письма ему приходят из Минска. И я хочу
сказаць вельмі дзякуючым людям, што не аставляюць яго аднаго і падтрымліваюць яго. До лета 2020 года Полина Ніченка не цікавілася палітыкаю. 19-гадовая нарадзінка Жодзіна вучылася ў Віцебскім медычным універсітэце і марыла стаць лекарам. Ось гэта я. Так. Пасля першых у жыцці выбараў дзяўчына адчула сябе падманутую і разам з іншымі студэнтамі не пабаялася выказаць сваю незадаволенасць. Усяго я за кратамі была 20 сотняў, а штраф мне агульны 244 базовыя. Больш за 1000 рублёў на штрафы віцебскія медыкі сабралі Паліне ўсяго за некалькі гадзінаў. Чакала там колькі, ну там по 3 рубля, по 5 рублёў, ну як бы я сама кидала. Мне там кидали по 10, по 20, по 50 рублёў. Я сидела такая, о! Агулам жа Паліну судзілі ажно 4 разы. Апошні пратакол склалі наўпрост у ВІЧУ пасля прагляду гэтага фота. Ён мяне пытаў, хто гэтыя дзяўчынкі, ці ведаю я іх, і калі я іх ведаю, то ну, ці раскажу я яму пра гэта. Я кажу, што не, нікога не ведаю. Ён мяне пытае яшчэ раз і ўжо кажа, што ну, калі я ўсё ж такі адкажу яму, хто гэта, то я і сядзець не буду. Ну, я што? Я пасядзела. Пакуль наша гераіня была на сотнях, незнаёмыя людзі дасылалі ёй паштоўкі ды падарункі. Штодзённік такі цікавы. З пагоняй, ось. Такі ён на беларускай мове. Але найбольшым здзіўленнем была паштоўка ад хлопца, які ў гэты момант ужо быў за мяжою. Ты думала, что уйдешь от меня? Он писал, что я не спрячусь нигде. Она вот у СИЗО. З універсітэту ж Паліну адлічылі, нават не дачакаліся ейнага выхаду з ізалятару. У меня 3 вымовы, усе 3 вымовы за тое, што мяне судзілі за акцыі. Усе 3 вымовы, гэта 23-34. І гэта пры тым, што залікоўка ў Паліны амаль бездакорная. Сярэдні бал за першы семестр 9,0. За другі семестр у меня ўжо крыху горшая ситуація. Мне сярэдні бал 8,8, а за трэці вось у мяне 10 по філасофіі і 9 по анатоміі чалавечай. Каб Паліне далі магчымасць даздаць сесію, студэнты і выкладчыкі ейнага універсітэту падалі ў рэктарат хадайніцтва, але там адрэагавалі па-свойму. В указанном заявлении из 11 сотрудников профессорско-преподавательского состава было отозвано 9 подписей, так как преподаватели были введены в заблуждение. Всего количество подписей студентов УГМУ в указанном заявлении составило 14 человек. Численность студентов УГМУ свыше 5000. 4 подписи не выяснены, не имеют отношения к сотрудникам и студентам УГМУ. Як ви давідаєтеся перший раз? Маці Паліны лекар. Яна прызнаецца, перажывала за дачку толькі першы раз. Было ли страшно? Страшно. Было страшно, что ее там будут бить, что ее там будут пытать. Это был сентябрь месяц. Но адвокат меня успокоила, сказала, что все там в принципе неплохо. На думку Матулі, адзінае, хто памыліўся ў гэтай сітуацыі, адміністрацыя ВНУ і карныя органы. Она будет спасать жизни, конечно, я знаю, я верю. Она достигнет своей цели, но она будет служить другой стране, а не нашей. Вот об этом я почему-то очень сильно сожалею. О том, что дети тех людей, которые ее наказали, могли бы быть спасены ею. И может так случиться, что это не случится. В таких условиях невозможно профессионально развиваться, поэтому мы требуем. Яшчэ ўвосень Паліна знялася ў гэтым відэазвароце супраць гвалту ды сваволля. Праз гэта цяпер яна вымушаная з'ехаць за мяжу. Міліцыянт, які вёў мою справу, какой-то по артыкулу 23-34, ён казаў, што яны будуць падаваць скаргу на вырашэнне пракуратуры, каб зноў была крымінальная справа. Якія правы маюць студэнты, як і за што павінныя выносяцца вымовы, ды як іх аспрэчваць, даведайцеся з нашай наступнай рубрыцы «Ведай свае правы».
За мінулыя 6 месяцаў навучальнага года вядома пра 415 затрыманых студэнтаў, ды 135 фактаў адлічэння. 27 студэнтаў чакаюць судоў у крымінальных справах. Агулам студэнты за мірныя пратэсты ў нашай краіне атрымалі больш за 1300 дзён арышту і амаль 26 тысяч рублёў штрафаў. Ці маюць права студэнты ўдзельнічаць у пратэстах і ці законна іх за гэта адлічаць? Мы спыталі ў адмыслоўцы. Ці прапісаная дзе-небудзь забарона студэнтам удзельнічаць у пратэстах? Калі мы кажам пра нейкія дакументы з сферы адукацыі, відавочна не. Любы студэнт і студэнтка маюць права прымаць іх удзел, калі яны не несуць нейкай пагрозы грамадству, нацыянальнай бяспецы, жыццю, здароўю іншых грамадзян. Якія артыкулы Канстытуцыі варта вывучыць на памяць кожнаму студэнту? Зараз такі сумна вядомы артыкул, гэта тое, што кожны чалавек мае права не сведчыць супраць сябе і сваіх блізкіх. І таксама, калі чалавек, студэнт ці студэнтка камусьці штосьці распавядае ці распрастраняе нейкія улёткі, па-першае, гэта падпадае менавіта пад канстытуцыйны дазвол на атрымліванне інфармацыі і яе распаўсюд. Ці могуць адлічыць паспяховага студэнта за паводзіны? У кодексе об адукацыі прапісана, што калі студэнт адсутнічае 30 дзён на парах, ён можа быць адлічаны. А таксама ён можа быць адлічаны, калі мае 2 і больш вымовы. Але ёсць яшчэ такі пункт, звычайна 5 ці 6 ідзе, і іныя дзеянні, парушаючыя парадак. І звычайна гэтыя іныя іншыя дзеянні адміністрацыя інтэрпрэтуе ўсё, што заўгодна. Ці можа пункт «іншыя дзеянні» быць падставаю для палітычных вымоваў? Чалавек можа прапусціць одну пару, гэта першая вымова, другая пара, гэта другая вымова. То есть і ў выніку мы ўжо маем вымовы і маем права адлічыць чалавека. Нельга караць за одно дзеянне 2 разы. То есть чалавек выйшаў на акцыю, ён пакараны судом, адбыў свой тэрмін. Ці мае права адміністрацыя ВНУ караць студэнта за дзеянні па-за заняткамі? Калі ты дзесьці сфотаграфаваўся, дзесьці прыняў удзел у нейкай акцыі, і гэта было па-за навучальным працэсам, дэканат не можа цябе выклікаць, таму што гэта ніяк не тычыцца працэса адукацыі, ты не перашкаджаў камусьці праводзіць пары. Якая працэдура вынясення вымовы? Ёсць тэрмін каля 3 дзён, калі студэнтка павінны пра яе даведацца, то есть павінны з яе азнаёміць, і чалавек павінен паставіць подпіс сваю, што з вымовай ён азнаёмлены. Калі тэрмін прапушчаны, значыць вымовы не было. Калі чалавек адмаўляецца паставіць свой подпіс, то проста састаўляецца асобны акт у прысутнасці сведкаў, якія дэкларуюць, што так. Ці магчыма вымову абскардзіць? Абскарджваецца яна звычайна ў дэканаце і ў рэктарат. Пасля таго, як працэс абскарджвання скончаны вымовы, то есть, напрыклад, чалавек ужо адлічаны, ён мае права, па-першае, зноўку звярнуцца да рэктара з просьбай яго аднавіць в універсітэце, а па-другое, ён мае права звярнуцца ў суд, каб яго аднавілі. Падсумуем. Студэнта могуць адлічыць за 30 дзён прагулаў ці 2 і больш вымовы. Вымовы могуць быць выпісаныя за парушэнне распарадку ці дысцыпліны. Калі вас не азнаёмілі з вымовай, яе не было. Калі вы не згодныя з вымовай, вы маеце права не ставіць пад ёй подпіс. Вымову, як і адлічэнне, можна абскарджваць у рэктараце ВНУ, а пасля і ў судзе. Кожны грамадзянін мае права на ўдзел у мірных сходах, распаўсюд ды атрымання інфармацыі. Унутраны распарадак універсітэту або кодэкс аб адукацыі гэтага права забраць не могуць. Пишите нам на адрес. Глядзіце нас на старонцы belsat.eu. А таксама заходзьце на нашу старонку на Facebook ды ў іншых сацыяльных сетках. Дасылайце відэа і фота, што сведчаць пра парушэнне правоў чалавека. Нам блізкія вашыя справы.